Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Асноўнае багацце калгаса жывёлагадоўля. Яна расце не па днях, а па гадзінах. У сацыялістычным спаборніцтве сельгасарцель ідзе ў першых радах сярод калгасаў раёна, а па вытворчасці мяса і малака крочыць уперадзе ўсіх. У народзе кажуць, якое семя, такое племя. І тут клапоціцца па роднасці маладняка. Сёлета ў даяркі Людмілы Калятка гэта 11-й выхаванец. На племя пакідаюць лепшых. Не сомневайтесь, будут выдатные коровы. В годы семилетки должно быстро увеличиваться поголовье общественного скота и птицы, расти их продуктивность. Для успешного развития животноводства требуется много помещений. Чтобы в короткие сроки построить больше коровников, свинарников, птичников, в колхозах и совхозах Гомельской области широко применяется строительство экономичных, круглых животноводческих помещений. Паглядзіце, які ўзведзены тут жывёлагадоўчы комплекс. Не дзіўна, што і вынікі ў гаспадарцы выдатныя. Планаваў калгас здаць дзяржаве сёлета 422 тоны мяса за першае паўгоддзя, а здаў ужо за 5 месяцаў 730 тонн. Прадукцыйнасць працы ў 81 годзе павялічылася ў параўнанні з 80-м на 33%. Сярод асноўных напрамкаў рэалізацыі намечанай партыі харчовай праграмы прадугледжваецца далейшае паляпшэнне сацыяльна-бытавых умоў жыцця ў вёсцы. Вялікай павагай у калгасы карыстаецца знатная свінарка Вольга Івановна Качур. Шмат год працуе яна на ферме. Гэтыя рукі ствараюць багацце нашай айчыны. Вольга Івановна сёлета атрымала па 15 парасят ад кожнай свінаматкі і абавязалася адкарміць 500 свіней на мяса. Множацца прыбыткі калгаса. Ёсць што лічыць бухгалтару таварышу Самусевічу.